У Полацку урачыста адкрылі пасля рэканструкцыі пажарную аварыйна-ратавальную часть. Удзел у цырымоніі прыняў міністр па надзвычайных сітуацыях Вадзім Сіняўскі. У якасці падарунка на новаселле ён перадаў ратаўнікам новую аўтацыстэрну. Абласныя ўлады прэзентавалі 2 легкавыя аўтамабілі. Сімвалічны ключ ад абноўленай часці перадалі начальніку полацкага гаррайаддзела па надзвычайных сітуацыях. Будынак пажарнага дэпо ў Полацку ўзвялі амаль 100 гадоў таму. Яго каланча узвышаецца над горадам на вышыню 33 метры. Гэта адзін з нямногіх будынкаў, які перажыў вайну. Асноўны акцэнт пры рэканструкцыі зроблены на размяшчэнне ў гаражы вышыннай спецтэхнікі, а таксама паляпшэнне санітарна-бытавых умоў асабістага составу. Самый важный аспект работы таких подразделений заключается в том, что они ближе всего к оказанию помощи людям. Здесь проходит суточное дежурство, здесь выполняются задачи по поддержанию высокой боевой готовности к выезду на место происшествия. Здесь находятся те специалисты, которые первые приходят на помощь нашим людям, которые попали в беду. Вот думаю, что очень правильно по линии министерства мы развиваем именно такие подразделения, потому что они сегодня сердце всей системы министерства по чрезвычайным ситуациям. И в канун нашего профессионального праздника мы очень гордимся тем, что мы подошли к этому рубежу с очень серьезными показателями. Достигли результатов и успехов в вопросах предупреждения и профилактики гибели людей от всех чрезвычайных ситуаций, в том числе пожаров, гибели людей на воде. Падчас урачыстасцяў лепшыя супрацоўнікі полацкага гаррайаддзела па надзвычайных сітуацыях атрымалі ўзнагароды і падзякі за праяўленыя прафесіяналізм і рашучасць у ліквідацыі надзвычайных сітуацый.